Паважаныя сябры, я трымаю ў руках гістарычны дакумент, які сёння перадала мне ў рукі для Рады каардынацыйнай маршалак Сенату Польшчы. Гэты дакумент сведчыць аб тым, што Польшча не прызнае так званыя выбары ў Беларусі і будзе супрацоўнічаць з каардынацыйнай радай Беларусі як з парламентам у эміграцыі. Для нас гэта вялікі крок наперад. Гэта значыць, што мы афіцыйна прызнаныя як партнёр і саюзнік. І гэта толькі пачатак. Паважаныя сябры, ужо ў гэтую нядзелю дэлегацыя каардынацыйнай рады Беларусі упершыню паедзе да парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, каб працаваць у камітэтах. Наш голас чуюць. Голас беларускага народа чуюць у цывілізаваным свеце, у нашых партнерскіх краінах і таксама на самым высокім міжнародным узроўні. Я дзякую усім дэлегатам і дэлегаткам каардынацыйнай рады, дзякую фракцыі «Каманда Латушкі» і «Рух за свабоду» за тое, што вы працуеце, не спыняецеся і заўсёды гатовыя ісці да канца. Нас яшчэ чакае шмат перамог. Гэта будзе доўгі шлях, але мы зможам.